Сёння свайго Духа пасылаеш, Пане, дакранае Ён мяне. І святую волю я Тваю прымаю, і наказы выканаю. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Трэцяя нядзеля звычайная ў касцёле называецца нядзеляй Божага Слова. Сёння будзем яшчэ больш усведамляць, што Святое Пісанне, Біблія, Ёсць вельмі значнае для кожнага з нас. І як робім гэты знак перад кожнай Евангеліяй, калі робім крыжык на нашым чоле, вуснах і сэрцы, будзем прасіць, каб гэтае Слова Божае, якое мы чуем, заўсёды было ў нашым розуме, у нашым сэрцы і на нашых вуснах. Гэтую святую імшу ахвяруем за памерлых: Яраслаў Кавецкі, Руберта, Іосіф і ўсе памерлыя сям'і Кавецкіх. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны Езу Хрысце, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны вечны Божа, кіруй нашым жыццём паводле Тваёй волі, каб мы ў імя Твайго ўмілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ёны. Пан звярнуўся да Ёны другі раз, кажучы: «Устань, ідзі ў Нініву, вялікі горад, і скажы ім тое, што я табе наказаў». І ўстаў Ёна, і пайшоў у Нініву, паводле слова Пана. Нініва ж была вялікім горадам у Бога, на 3 дні хады. І пачаў Ёна хадзіць па горадзе столькі, колькі можна было прайсці за адзін дзень. І ўсклікаў, кажучы: «Яшчэ 40 дзён, і Нініва будзе збурана». І паверылі ніневіцяне ў Бога, і абвясцілі пост, і апрануліся ў мяхі, ад старэйшага аж да малодшага. І ўбачыў Бог учынкі іхнія, што яны адвярнуліся ад злога шляху свайго, і пашкадаваў Бог, што сказаў пра няшчасце, якое спашле ім, і не спаслаў. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане, і навучы мяне сцежкам Тваім. Вядзі мяне ў праўдзе Тваёй і навучы, бо Ты Бог збаўлення майго. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Узгадай пра міласэрнасць сваю, Пане, і пра ласку сваю, бо яны спрадвеку. Памятай пра мяне паводле міласэрнасці Тваёй, дзеля вялікай дабрыні Тваёй. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Пан добры і справядлівы, таму паказвае грэшнікам шлях. Ён кіруе прыніжанымі ў справядлівасці і навучае пакорных шляхам сваім. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцян. Браты, кажу вам, што заканчваецца час, каб і тыя, хто мае жонак, былі як тыя, хто не мае, і тыя, хто плача, былі як тыя, хто не плача, і тыя, хто радуецца, былі як тыя, хто не радуецца, і тыя, хто купляе, былі як тыя, хто не набывае, і тыя, хто карыстаецца светам, былі як тыя, хто не карыстаецца, бо мінае вобраз гэтага свету. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Алелюя, Алелюя. Алілуя, Алілуя. Наблізілася Валадарства Божае, кайцеся і верце ў Евангелле. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. Пасля таго, як выдалі Яна, прыйшоў Езус у Галілею, прапаведуючы Евангелле Божае і кажучы, што настаў час і наблізілася Валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле. Праходзячы ж каля Галілейскага мора, убачыў Сымона і Андрэя, брата Сымона, якія закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі. І сказаў ім Езус: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас рыбакамі людзей». І адразу, пакінуўшы сеткі, яны пайшлі за ім. Адышоўшы крыху далей, ён убачыў Якуба Зебядзеевага і Яна, брата ягонага, якія таксама сядзелі ў чаўне і ладзілі сеткі. І адразу паклікаў іх, і, пакінуўшы бацьку свайго Зебядзея у чаўне з работнікамі, яны пайшлі за ім. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння нядзеля Божага Слова. Будзе так. Сёння прыпадае нядзеля Божага Слова, і поэтому трэба асаблівым чынам сёння звярнуць увагу на тое, а чым нам сёння Езус хоча сказаць. І калі так глядзець на ўсё Слова Божае, асаблівым чынам на Евангелію, то можна ўбачыць, што Езус навучае аб такіх двух вельмі важных рэчах. Гэта перадусім запаведзь любові, мы гэта добра ведаем, кожны з нас стараецца паводле гэтай Божай запаведзі жыць. А другая рэч, якая вельмі важная і што Езус заўсёды падкрэслівае, гэта тое, што мы сёння чуем у Евангеліі, што настаў час і наблізілася Валадарства Божае. Кайцеся і верце ў Евангелле. Толькі так паглядзеў я на гэтыя словы і задумаўся. Настаў час, кажа Езус Хрыстус. А калі у нас настане час, то сапраўды так пакаяцца і верыць у Евангелле? Нават так, задумваючыся над гэтым усім, пачуў такое трошку апавяданне, як адзін таксама ксёндз спытаўся сваіх папросту парафіян, пытаючы: «Слухайце, калі настаў гэты час, каб трэба навярнуцца ўсім сэрцам да Бога, каб прыйсці пакаяцца?» І так розныя былі таксама адказы, але з адным з адказаў было так: адзін мужчына падняў руку і кажа: «Каб пакаяцца, то трэба спачатку зграшыць». Ну і так можа быць, што трэба зграшыць, каб пакаяцца. Але таксама Езус заклікае да чагосьці большага. І поэтому сапраўды пытанне, да калі ж надыдзе той час, што трэба пакаяцца і верыць у Евангелле? І так думаючы, узяў, ну так, што можа азначаць час, і ўзяў проста звычайны каляндар на гэты год і думаў, можа, найду гэты дзень асаблівы, калі можа ўсё ж такі навярнуцца да Бога. Ну, ксяндзу ж таксама трэба яксьці да Бога прыходзіць, і поэтому так пачаў шукаць сярод гэтых месяцаў, дзе тут найлепшы час. І так першае, што адкрыў, гэта люты, бо цяпер звычайны час, і так папалася мне дата 17 лютага. Можа, хто ведае, што такое будзе 17 лютага? Ну, папяльцовая серада. І так падумаў, ну гэта хіба асаблівы час. Усё ж такі так навярнуцца да Бога. Ну, далей пачаў, і так дайшоў, такое, 4, гэта будзе кветня. Што тут будзе, як думаеце? Пасха, Вялікдзень. Таксама падумаў, ну, на Вялікдзень то зусім ужо трэба з чыстым сэрцам гэту урачыстасць пасвяткаваць. І так лістаў, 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 і ў канцы думаю: не, адкрыю сённяшні хіба, сённяшні месяц, і так паглядзеў, і сапраўды зразумеў адну добрую рэч, што не трэба шукаць якогасьці асаблівага дня, асаблівага часу. Трэба папросту кожны дзень і менавіта сёння зрабіць гэта і найважнейшае — пакаяцца і верыць у Евангелие. Каяцца, то гэта адна справа. Прыходзім да споведзі, стараемся гэта выканаць. А верыць у Евангелие — это азначае гэтым Евангелием жыць у нашым штодзённым жыцці. Канешне, гэта складана, гэта вымагае вельмі шмат часу. Паглядзіце на простыя рэчы, хіба так дзеці. Так я так часамі сам прыпамінаю школьныя часы. Ведаеце, што самае складанае было так для мяне? Выканаць домашнее задание. І бацькі казалі: «Зрабі ты тое, зрабі ты тое». Як сёння сам пан Езус гаворыць: «Ну, пакайцеся, верце ў Евангелие». Так шмат раз, шмат раз, шмат раз. Але так, гледзячы потом на гэтае ўсё, так, а нават і падзякаваў, думаю, добра, што яны мяне застаўлялі сесці там і чытаць, навучыцца ўсё. Так, ну, как бы павучыцца, каб штосьці ведаць. Канешне, гэта можа і балюча было, і цяжка, хацелася адпачыць, але так прыпомніўся такая вельмі файны прыклад пра лімон, які, ведаеце, лімон штосьці кіслае, не? Хто можа з'есць лімон, так узяць, адрэзаць і полностью з'есць, нават каб не паказаць, і не так не скрывіцца? Ну, хто так умее? Ну, Ліана умее, хто яшчэ? Ну, ведае, што мужчыны, напэўна, некаторыя. Ну, там хто-то яшчэ руку падняў. Ну, але ўвогуле можна так скрывіцца, так будзе кісла. Але паглядзіце на лімон з другога боку. Але можна зрабіць добры ліманад выпіць, зрабіць добрую гарбатку з лімонам, таксама для здароўя, асаблівым чынам у гэтыя дні. Так што, нібы здаецца, гэта ўсё складана і немагчыма, але можна зрабіць. Хай ніколі нас гэтыя папросту цяжкасці, ніколі нас так не знеахвочваюць, каб гэтага не распачаць. І па гэтаму сапраўды паглядзіце і выкарыстайце кожны дзень вашага жыцця, каб сапраўды жыць гэтым Евангеллем, каб жыць з Богам і каб быць святым. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Разам з Езусам Хрыстом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім Касцёле, узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб яго намаганні рэалізаваць пастановы Другога Ватыканскага сабору зразумелі і падтрымалі вернікі ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой Імшы Божае Слова вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам за святой памяці Яраслава Кавецкага, Роберту, Іосіпа і ўсіх памерлых сям'і Кавецкіх, просячы радасці жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі ласкава і асвяці гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакрамэнтам збаўлення, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне. Даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Асанна на вышынях, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна, Асанна, Асанна на вышынях. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, з благаслаўлёным Браніславам Маркевічам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Дзева чыстага Сына, Пацана духоўна Духа праз яўленне, усяму свету на суцэльна збаўленне. Спі, мой мілы сыночак, за сын. Выбачай, мой Пану, Отча, вернасць граху. Я бачу цябе, мой Божа, прыкрываць. Твае ручанькі прыгожы спавіваць. Нарадзіла Дзева чыста ў бядоце, у авечцы недастатку ў клапоце. І над гэтым Дзева Маці бедавала, і калышучы дзіцятка танцавала. Спі, мой мілы сыночак, за свет. Выбачай, мой Пану, Отча, вернасць граху. Я бачу цябе, мой Божа, прыкрываць. Твае ручанькі прыгожы спавіваць. Неба каменькі хрысціна на свет гэты. У сукеначку мяне ты не адзеты. Толькі сэрцам у цябе я гуляю. Не выходы, Божа, гэты боль спраўляю. Спі, мой мілы сыночак, за сын. Выбачай, мой Пану, Отча, вернасць граху. Я бачу цябе, мой Божа, прыкрываць. Твае ручанькі прыгожы спавіваць. Спі, мой мілы сыночак, за свет. Выбачай, мой Пану, Отча, вернасць граху. Я бачу цябе, мой Божа, прыкрываць. Твае ручанькі прыгожы спавіваць. Бачу пляс, яго кіруюць, бачу пляс, зайсці спяшу я, бачу пляс, ён свят збірае, маё сэрца асвячае, і ўжо так блізка свеціць, дзе плынёць сваю песніць, Бог святы на ўсе вякі. Я адчуваю блізка ты. Любіш мяне, мяне кіруеш, любіш мяне, мяне кіруеш, тваё святло дух вызваляе з змроку зла. Ведаю, ты так ясна свеціш, што гэта ты зноў ясна свеціш, што гэта ты да неба запрашаеш. Бог святы на ўсе вякі. Я адчуваю блізка ты. Святло сэрца распаляе, святло душу аднаўляе, я святла цемру адгоніць і ў спакою жыць дазволіць, Бог святы на ўсе вякі. Я адчуваю блізка ты. Любіш мяне, мяне кіруеш, любіш мяне, мяне кіруеш, тваё святло дух вызваляе з змроку зла. Ведаю, ты так ясна свеціш, што гэта ты зноў ясна свеціш, што гэта ты да неба запрашаеш жыць. Бог святы на ўсе вякі. Я адчуваю блізка ты. Бог святы на ўсе вякі. Я адчуваю блізка ты. Молімся. Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, учыні, каб, атрымліваючы Тваю жыватворчую ласку, мы заўсёды радаваліся Твайму нябеснаму дару. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы душпастырскія. На гэтым тыдні прыпадаюць наступныя ўспаміны. 25 студзеня ў панядзелак свята навяртання святога Паўла Апостала. 26 студзеня ў аўторак успамін святых Цімафей і Ціта, біскупаў. 28 студзеня ў чацвер успамін святога Тамаша Аквінскага, прэзбітэра і доктара Касцёла. 30 студзеня ў суботу успамін благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, святара. Трывае навенна перад успамінам благаслаўлёнага Браніслава, айца-заснавальніка міхаліцкіх супольнасцяў. І гэты ўспамін прыпадае 30 студзеня ў суботу. Сардэчна запрашаем на гэтую святую імшу вас усіх, бо гэты благаслаўлёны асаблівы, каб не было гэтага, што тут намаляваны, рэліквіі ёсць там, і не было б міхалітаў. Поэтому сардэчна запрашаем у гэтую суботу на святую імшу 19, а пасля святой імшы адбудзецца спецыяльнае набажэнства да благаслаўлёнага Браніслава. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны. Запісвацца можна у святароў закрыстыі. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце у інтэнцыі нашай радзімы. У суботу і нядзелю ад 14 да 19 гадзіны, у іншыя дні ад 14 да 21 гадзіны. У нашай парафіі існуе шмат рухаў, супольнасцяў: Маці ў малітве, Ружы ружанцовыя, Маргарыткі, суполка, якая моліцца ў інтэнцыі сем'і і абароны жыцця, суполка, якая моліцца за душы ў чыстцы церпячыя, і іншыя. Дзякую вам за малітву і ахвярную працу для парафіі і касцёла, а таксама заахвочваем і іншых далучацца да гэтых супольнасцяў і рухаў. Таксама кожную сераду ў 20:30 пры парафіі для моладзі старэйшай, студэнцкай, таксама для дарослых асоб праходзяць спаткання, на якіх разважаем над Словам Божым. У гэтым годзе акурат разважаем над кнігай прарока Ісаі. Сардэчна заахвочваю да ўдзелу ў гэтых спатканнях. Гэта спатканне вяду я, так што хто прыйдзе, то трэба ўжо як мінімум 14 раздзелаў прачытаць прарока Ісаі, бо так ужо будзе всім. Таксама ёсць такая ініцыятыва вельмі добрая, можна запісвацца ў дарослы хор. Хто хоча, але трэба спяваць у нас. Поэтому сардэчна заахвочваю, каб сапраўды таксама і мужчынскія галасы каб былі, бо гэта таксама вельмі добра, як басам заспяваецца. Так што заахвочваю запісвацца ў гэты хор. Можна у мяне, альбо таксама ёсць арганістка Ольга, таксама у яе таксама можна запісацца. Насця дае добро. Дзякуем сардэчна ўсім сем'ям, якія прымаюць нас падчас калядных адведзінаў. Дзякуем за ахвяраванне на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Таксама сёння прыпадае ўспамін святого Францішка Сальскага, які з'яўляецца апекуном усіх каталіцкіх сродкаў масавай інфармацыі. Таксама памолімся і за іх, і таксама хто ў нашай парафіі адказныя за гэтыя ўсе сродкі масавай інфармацыі. Памолімся за дабрадзеяў, ахвярадаўца нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, Пані наша, Ахвяраўніца наша, Суцяшальніца наша, і Заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Паколькі нядзеля Божага Слова, трошку якісьці анекдот трэба расказаць. Выходзіць адзін мужчына на прагулку і бачыць, ідзе таксама мужык з сабакаю, толькі што так у розныя стороны, то туды, то сюды. Так думае, запытаецца, можа, штосьці не так са здароўем, і пытаецца ў яго: «Слухай, з табой усё нармальна, куды ты ідзеш, куды там прагульваеш?» Кажа: «Я не ведаю, куды іду, мяне сабака цягне». Поэтому хай Слова Божае нас таксама вядзе ў нашым жыцці. Не іншыя справы, не як гэта, можа, сабака, альбо тэлефон, альбо штосьці іншае. Але перадусім хай Бог вядзе нас у жыцці. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, І неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа, мы грэшныя, Цябе моцна просім, выслухай нас, Божа. Бога вечна да праслаўляюць вусны мае, голас гучна спявае Амэн. Бога вечна да праслаўляюць вусны мае, голас гучна спявае Амэн. Алілуя, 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 амэн. Алілуя, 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 амэн. Бога вечна да праслаўляюць вусны мае, голас гучна спявае амэн. Бога вечна да праслаўляюць вусны мае, голас гучна спявае амэн. Алілуя, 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 амэн. Алілуя, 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 амэн. Няхай будзе пахвалёны Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела.